Прывітанне, мае шаноўныя гледачы. Сёння мы з вами будзем гуляць у Еўратрак сімулятар. Трансляцыя ўжо пайшла. Добра, таму пачынаем. Вось такі сюрпрыз атрымаўся у распрацоўшчыкаў сёння зрабіць. Акурат сёння яны рэлізнулі гэты апдейт 1.51. Сапсавалі мне троху статыстыку, каб атрымаць дасягненне, да якога я іду апошнія 2 месяцы. Але няхай. Яны багата багаў змянілі меню, як бачыце. Насамрэч яны змянілі яго добра. Больш сучаснае, больш прыемнае для мяне. Першы Мерседес быў, зараз Рено, карацей, добра. Тут мы просто пройдзем акурат у гульню, я вам пакажу, што змянілі яны. Гэта для мяне было крытычна, таму што гэта прыйдзецца рабіць наноў. Калі памятаеце, ёсць такое дасягненне Pathfinder, типу следопыт. Вось, і там трэба зрабіць 100% мапы. Вось, у апошнія 2 тыдні, за апошнія 2 тыдні я паспеў зрабіць вельмі шмат рэчаў. Вось, что это? Яны типа меня перенесли. Давайте сюда. Так, вот тут. Зараз покажу вам. Бачите, 87-27, калі што было уже 88. Чаму так сталося? Тому что увесь спіс краіну, як бачите тут. Францыя у нас зноўку 99-99. Чаму так адбылося? Дык таму што яны змянілі некаторыя гарады, і гэта паўплывала на іх адкрытасць. Швайцарыя таксама была на 100% адкрытая, Нідерланды таксама былі на 100%, і Германія была ўжо на 82%. Вось, як бачыце, я знаходжуся у Германіі, я адкрываў усю заходнюю яе частку. Да бляха, што з геймпадам? Вось, тут у мяне было 100%, але Оснабрюк зараз увесь шэры. І гэта, адпаведна, паўплывала на Нідерланды. Карацей, усё гэта прыйдзецца, Брэмен таксама. Прыйдзецца ўсё гэта наноў пераадкрываць. Карацей, гэта дробязі. Што ў нас па галоўнаму нашаму дасягненню, якое мы сёння будзем адкрываць, гэты гранд-тур, спрабаваць атрымаць, не адкрываць, а спрабаваць атрымаць усё ж такі. Чаму? Таму што я ўжо збіўся з ліку, колькі стрымоў мяне пайшло, дзе гэты гранд-тур нешта там быў, ці удзельнічаў, ці мы спрабавалі яго выканаць. У чым складанасць? У У тым, што вельмі цяжка знайсці і зрабіць заказ у адпаведную краіну. З адпаведнай краіны, напрыклад, мы на мінулым стрыме робілі гэта з Эстоніі ў Расію і наадварот, і не атрымалася. Таму што нешта бракавала з-за таго, што вельмі жорсткія умовы выканаць гэтую задачу. То бок нам нельга біцца ні ўва што, не атрымоўваць ніякіх мандатаў, ніякіх парушэнняў не рабіць і гэтак далей. Вось, і так, яшчэ раз, Эстонія, Раша. Давайте яшчэ раз паспрабуем гэта зрабіць. Карацей, кожны раз што-небудзь ідзе не так. Кожны раз. Та ёб твою мать, што з геймпадам дзеецца такое? Чаму гэта ён так робіць? Ці ён састарэў, ці што? Так, перанесемся адпаведна у Эстонію. Давайте так зробім. Таллін. Там будем шукаць нашу задачу, якую трэба адвесці у... Да што такое? Там вас усіх.
Давайте гэтым скарыстаемся спосабам. Будзе там, карацей, шукаць нешта на Расію. Вот, ну і адпаведна будзем вельмі акуратна выконваць гэтую задачу, каб у нас не атрымалася, што мы зробім нешта не тое. Так. Халеры, бляхаў. Як тут зараз выбраць новую в гэтым горадзе? Вось так. Трэба шукаць у ружку. Вось яна. 14 тысяч, няхай будзе. Бяромся і вельмі акуратна цягнемся. О, божахна, каб адабраць гэты заказ, гэты груз, трэба праехаць 137 кілометраў. Даволі далёка. Звярну вашу увагу, што апошні стрым у нас закончыўся на адометр, у мяне было 12 тысяч кіламетраў. Як бачыце, за апошнія 2 тыдні у мяне ўжо 32, гэта я ўсё на выходных накатаў, калі адкрываў гэтыя мапы. Таму вось так крыўдна, калі яны мяняюць мапу і робяць яе шэраю, і табе зноў прыйдзецца катацца гэтую 1000 кіламетраў, каб адкрыць тую самую мапу, дзе ты ўжо быў. Але што, ўсё роўна будзем спрабаваць двойчы сёння зрабіць Эстонія, Расія, ці наадварот Расія, Эстонія. А ўжо калі не ўдасца, у мяне застаецца апошні, ну то бок у залік не пойдзе гэты шлях. У мяне застанецца толькі адзінае, гэта з'ездзіць з Расіі ў Фінляндыю. Чаму так? Таму што з Расіі ў Фінляндыю, наадварот, з Фінляндыі ў Расію неяк я вёз. Я добра памятаю, што ў мяне пайшло ў залік як адзін з этапаў. Калі не памыляюсь, нават другі гэта быў этап. Гэта было зроблена выпадкова ў межах не Industry Standard, а Lake of Fama называлася дасягненнем. Вось, менавіта там я яго выканаў выпадкова, і я гэта адразу сабе адзначыў. Але я памятаю, што ў гэтай гульні ёсць такі баг, які сыходзіць неведама з чаго, магчыма з таго, што просто шмат абнаўленняў ідзе, і калі тэсціроўшчыкі гэта ўсё правяраюць, яны немагчыма гэта прадгадаць, ведаеце, каб у цябе выконвалася нейкае там дасягненне тыпу Industry Standard ці Lake of Fama, і ты вось у гэтых умовах тэставаў тое, што яны закідваюць у якасці абнаўлення. Прывітанне, Анюта, дзякуй, што зайшла сёння. Вось, то бок, я так разумею, што пакуль гэта выконваецца, гэта можа быць і месяц, напрыклад, ці пару тыдняў, то гэта неяк уплывае на той прагрэс, які робіцца, і такім чынам проста, напрыклад, у вас быў этап там 10 з 15, яны выпусцілі абнову, і Steam, ён лічыць, што ўсё ж такі яшчэ існуе гэтыя 10 з 15, але унутры самой гульні гэта ўжо можа быць і 9, і 8 з 15. Вось, такое было, калі я выконваў Industry Standard, я дакладна памятаў, што у мясціну я гэтую адвозіў, там было, калі не памыляюся, нейкая шахта, куды трэба было адвезці груз, гэта было ў Нарвегіі. Адразу так вось прыгадаем. Вось, і атрымалася так, што двойчы адвозячы туды груз, яно пайшло ў залік двойчы. Вось так вось. Пры гэтым туды, куды я адвозіў упершыню, і гэта было бачна на мінімапе як шэрая зона, яно не ішло ў залік. Хаця вось такі выпадак быў, таму у Grand Tour, магчыма, будзе тое самае.
што выконваючы гэтую задачу, напрыклад, Фінляндыя, Расія аднойчы, зараз гульня лічыць, што яна не выканана, і яе трэба яшчэ раз будзем адвесці. Сама не зачапіў. Так, 46 засталось кілометраў всего. Ужо худзенька возьмем груз. Так, спадзяюся, што... Ну, бляха, я нават на нагах скрыжаваў пальцы для таго, каб гэта пайшло ў залік. Было 5 з 5. У якасці падказкі на экране злева бачыце, што нам трэба выканаць. Жоўценькая гэта асталася Эстонія, Расія. Ну вось, я нешта тут лячу. Але я яшчэ без грузу, таму паглядзім, ці гэта будзе працаваць ці не. Бо я атрымаў мандат. Пакуль еду на кропку гэтую. Цікава, толькі зараз звярну увагу на тое, што гэта цыстэрна, вось якая перада мной. Яна не круглая, што гэта такое? А як гэта? Гэта пасля абнаўлення такое, ці што? Трэба будзе потым перазапусціць гульню, паглядзець яшчэ раз, расканаваўшы яе, так бы мовіць, NVIDIA Experience. Штосьці не тое. Быць не можа такого, каб такая вялікая цыстэрна была шматкутная, а не просто круглая. Все, поехали. Где мой груз? Осень стоит. Пригожий трейлер. Так, чекайте, ник. А чому гэта ён не на Т? Давайте. Я гуляю з геймпаду, і мне кажа, натисни на клавіатуру. Ну что, аккуратненько и гэтак далей. А, зараз на Y, гэта у нас некая лупа. Трошки змянілі налады геймпаду. Цікава, навошта так? Ну, хіба што гэтага патрабавала аўдыторыя гэтай гульні. Што яны вырашылі так змяніць. Так, ну што, паўтаруся, трэба зараз вельмі акуратна па ўсіх правілах, без парушэння хуткасці і асноўнае, каб без аварыяў гэта было мінулы раз на мінулым стрымы. Я проста ехаў па кальцы, вось па такому, і нейкая пачвара уляцела на гэтае кальцо акурат у мой трейлер. Вось, тым самым загубіўшы ўвесь прагрэс па гэтай задачы, яна не пайшла ў залік, канешне ж. Бомбанула жорстка, інакш не сказаць.
409 кіламетраў, ну гэта дакладна будзе просто адзін дзень. Спадзяюся, там на мяжы ніхто не будзе сканаваць трэйлеры і так далей, то мы не згубім багата часу на мяжы. Новыя машыны з'явіліся, бачылі? Lamborghini стаяла на узбочыне. Дагэтуль такіх не было машынаў тут. Зноўку нейкая навіна такая. Ну, прыемна насамрэч. Бо адзінае, што я тут у гэтай гульні сучаснага бачыў, гэта Тесла была. Зараз, глядзіце, ўжо суперкары нейкія нават. Лічу, што гіперкары, я не ведаю там, што за Lamborghini гэта была. Але прыемна было назіраць за ёю. Так, 60. Зараз будзе, мне падаецца, не? Добра, слухайце, пакуль што 90 даволі хутка атрымліваецца ехаць. Ну гэта ўсё роўна ж такі шлях праз Расію там да халеры населеных пунктаў. З чаго бракуе на тэрыторыі Расіі гэта нармалёвых дарогаў. Каб яны... Так, бляха. Я так разумею, што зараз і на іншую кнопку круиз-кантроль ужо. Быў раней на X, а зараз халера ведае на што. Не едь на мяне, не едь. Не еду. Добра. Так, проехали небяспечныя кавалкі дарогі. Далей, я так разумею, добры і роўны шлях ажно да мяжы. Мне падаецца, трэба залезці ў налады і пазмяняць налады кіравання, бо я нават паваротнік уключыць не магу. Так. Выцірачкі. Ці выцірачкі будуць? Не, гэта не выцірачкі. Это поворотник, это поворотник цяпер. Уверх камера засталася, добра. Униз. Ось униз, аккурат такі выцірашкі, добра.
Так, у такім випадку, де ж наш круїз-контроль? Чекайте, зараз розгонімося, будемо шукати його. Все не то, слухайте, таке відчування, ніби на геймпаді зараз уже нема круїз-контролю, не? Нема. Ой, что вы наробили, бляха, распрацоўшчыкі. А навошта мне на вай лупа гэтая? Давайте паспрабуем знайсці яе. Options. Так. Трансмиссия Simple Automatic, Adaptive не. Так, зробимо. Так. Цікаво. Де ж гэта наладана геймпад, а? Так. Шукаем на клавиатуре. Камера трак. Интерьер. Auxiliary trailer. Suspension. Трансмиссия. Ось оно, на 7. Ось так можна, не? Нельзя. Головне, ввести сюди можна, а поправити нельзя. Ладно, зрозуміло. Будем неяк так гуляти. Треба буде ще раз відкрити гэтыя реліз ноутс. Каб даведацца, на што яны змянілі ўсё там. Склалася такое адчуванне, нібы распрацоўшчыкі змены ў геймпад кіравання набралі, але пратэставаць не пратэставалі. Таму што што зараз адбылося, так патлумачу вам, тое, што я абраў функцыю, каб дадаць ёй другаснае кіраванне. Выбраць выбраў, а выйсці назад не магу. Разумееце? І ўсё. Тупо завісаеш, ты выбіраеш гэтую клавішу і на гэтым усё. З геймпаду ты ніяк назад не выйдзеш. Гэта дробязі? Не, гэта не дробязі, гэта проста, адсутнасць нармальнага менеджменту у тэставанні, разумееш, то бок гэта тыя рэчы, якія звычайна выконвае галоўны QA-інжынер. Гэта ягоная справа, каб тэсціроўшчыкі мелі флоу, які яны праходзяць ад пачатку да канца. Вось, напрыклад, і як табе гэта патлумачыць, карыстуючыся тваім досведам? Вось ты гатуеш ежу, напрыклад. Ты ж не спачатку
воду робиш кипнем, правда ж? Ти спочатку ставиш на плиту, включаєш газ, потім закидываешь туди нейке гародніну, там, тое самае мяса ці нешта падобнае. І ў гэты час яно закіпае. Вось гэта робіцца адначасна. А тут такое адчуванне, нібы тэсціроўшчыкі што зрабілі? Яны проста паставілі на плиту воду, ускіпяцілі яе, давялі да кіпня, выключылі газ і потым закінулі ўсё астатняе, разумееш? Такім чынам яны прапусцілі той этап, калі вось гэта ўсё трэба было прыгатаваць адначасна, то бок зрабіць тое тэставанне, якое чакаецца. Просто трэба было ўзяць тэсціроўшчыка, у якога ёсць геймпад дома, каб ён запусціў гульню і паспрабаваў усё гэта зрабіць. Гэта ж вось натуральна, вось уяўляеш сабе, ты маеш гэтую гульню, як я зараз. Запускаеш, я першы раз паглядзеў Release Notes, вось, і проста ўзяў геймпад і паспрабаваў зрабіць тое самае. Вось і ўсё. Але не было большай бяды. Ну, понятная, зразумелая рэч, што ёсць значна большыя і горшыя справы, якія трэба вырашаць. Але гэта называецца user-friendly interface, так бы можна сказаць. Гэты рэліз атрымаўся не зусім user-friendly. Паскардзіцца? Так, можна паскардзіцца, безумоўна. Так, 70. Ой, блядь. Карацей, коту под хвост гэтая, блядь, поездка. Потому что атрымалі мандат. Ёсць куды, конечно, ёсць куды. Заўсёды ёсць. Нема такога лічбавага прадукта, куды б нельга было паскардзіцца. Ці просто выслаць ім свой досвед, напісаўшы, што ты хочаш ад іх. How sad.
Что это за корки? Звичайні російські корки на виїзд з городу. Чему в России такие добрые дороги? Я, конечно, не ездил там, не ведаю. Как был тут Алексей, то, может, он бы и расповел, потому что он же дальнобойщик у нас. Але, я чув опошнє, наприклад, що за опошнє хіба що 10 год стан дорогаў там вельмі полепшыўся. Ну, ось таких особливо для перевозок. Skręć w prawo. Стало лепш, так. Стало лепш. І я не уклаліся просто у інфраструктуру. Ось, яны укладаліся і рабілі што развязкі там, напрыклад, вельмі шмат дарогу пабудавалі, што вакол Масквы, што вакол Піцера. Ну, гэта тое, што зноў я чуў ад людзей, якія туды ездзілі. Вось, і ўжо нават стала нормаю, што, напрыклад, калі пераязджаеш, вось я калісьці ездзіў у Піцер, памятаеш, каля Новополацку, там такой на поўнач шлях ёсць. Вось, і раней, калі я ездзіў, гэта быў які год, каб не страндзець, 13, 14, 15, халеры его ведае. Вось, то у той момант дарога сапраўды ў Беларусі была лепша. Вось гэтая правінцыяльная, якая ляжыць лічы паміж вёскамі. А вось з боку Расіі не было кепская. Дык потым людзі ездзілі, казалі, што наадварот стала. Што за гэтыя 10 год наша дарога беларуская сапсавалася, яе ніхто не рамантуе. А у Расіі наадварот паклалі новы асфальт. Стало значна лепш і выгодней, скажем так, ездзіць па расійскіх дарогах у тым накірунку.
Заўважылі, там на скрыжаванні сядзеў чалавек з клункамі на продаж. Як звычайна гэта і робяць у гэтых шыротах. Назбіраюць там ягадаў грыбоў, потым на ўзбочыне дарогі прадаюць. Так, 47, зараз ужо давязем, але ёсць адное але. Калі чытаў Анін каментар, я прапусціў тое, што камера вісіць, і нас аштрафавалі. Таму, хутчэй за ўсё, яно не пойдзе ў залік гэтая дастава. У мінулы раз нас падбілі, у гэты раз мы атрымалі штраф. Непрыемна. Так, мы едем у лугу. Jedź prosto. Trzymajcie prawej strony. Darkness is pulling you down, you don't know how to move on. When music is the only thing that keeps you alive, and you know that the time will come. We are feeling so unstoppable, dangerous. Na rondzie zjedź pierwszy zjazdem. People with the tone. Чаму яны на гэтым кальцы яны прапускаюць усіх? Цікава. Так. Przygotuj się do sklepu. Борщевик. Ёб твою мать, поглядите на гэтае толькі. Skręć w lewo. Kolejna trasa za nami. Oby więcej. Добра, прыехалі і... А можа ўсё ж такі пойдзе ў заліка? Не, ні халера не пайшло. Зараз мы тут пераспім троху. У лузе. Трэба знайсці на место для адпачынку. Дарэчы, вон там ёсць. І будзем ужо адсюль шукаць замову ў Эстонію. І калі зноўку не атрымаецца, ну я не ведаю, у такім выпадку павязем
Галоўнае, каб толькі не было ніякіх перашкодаў, слухайце. Вось калі будуць перашкоды, то будзем спрабаваць яшчэ і яшчэ. А вось калі перашкода не будзе і яна ўсё роўна не пойдзе ў залік, то ў такім выпадку мы паедзем у накірунку Фінляндыя, Расія ці наадварот Расія, Фінляндыя. Ага. Так, спачатку знойдзем сабе задачу. Зноўку, бляха. Не-не-не, давай вось так. І вось тут. Гэта нам трэба ў Эстонію. Фінляндія, Восіна, Эстонія. Той самы шлях, толькі наадварот. Можа, бліжэй у Нарву ёсць не было. Каб не мучыцца. Не, прыйдзецца памучыцца. Давай, давай. Do roboty. Так, вельмі акуратна, каб нікога не зачапіць з самага пачатку да самага канца. Бляха, як же ж гэта цяжка. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Калі ў нас за сённяшні дзень атрымаецца 200 пару разоў безвынікова, што ў Эстонію, што ў Фінляндыю з Расіі, то, бляха, я кіну гэтую справу з гранд-турам, мы яе адкладзем на самы канчатак гэтай гульні. Толькі вось калі будзем набліжацца ўжо да 100% дасягненняў, толькі тады будзем выконваць. Магчыма, недзе неяк будзе выпадкова яна выкананая. Я не выключаю гэтай мажлівасці. Бо насамрэч, я ж кажу, ўжо напэўна месяцы 2 мінула з першай спробы выканаць гэтую задачу. І ўсяго трэба зрабіць, падкрэсліваю, толькі 5 даставак. Карацей. Гэта не выглядае на простую задачу. Давай. Вось так. Do dzieła. Take job. Куди ми? А, ось він стоїть. Червоненький. Так, ага, заціснуць гэтую. Podróże. Я зразумеў, ён нарэшце паказвае мне тое, што трэба. Засталося знайсці толькі яшчэ круіз-кантроль. Магчыма, таксама трэба нешта заціснуць.
Ти, блядь, серйозно? Який, блядь, мандат за свет? Чому? У мяне ж свет заўсёды аўтаматычны быў, алё. Ёбаный рот ваш, гэты бегемот, ну. Ой, блядь. Дзе святло? Гэта выключыць рухавік. Запусціць рухавік. Ой, холера ясная, вы только подумайте об гэтым, га? Толькі выехаў і ўжо. Не тое. Ой, это пиздец нейкі, блядь. Што гэта дзеецца ўсё весь гэты час? Крышак нейкі. Так, а ведаеце, што варта зрабіць зараз? Гэта скінуць гэты заказ і пачаць наноў. Znajdziemy inną trasę. Та ты заебаў. Przygotuj się do skrętu w lewo. Так, гэта выключыць. Як гэта скінуць зараз? You don't know what goes on behind these eyes. You don't know the loneliness hidden inside. You Abandon. don't know I wanna eat you up alive. Так. Come and get to know me, my type of wild. I'm the kind that spins you and hangs you dry. Well, I'm already on to another side. Прывітанне, ўнучак, прывітанне, шаноўны табе. I would still have room for more. 'Cause I've got that Так, легче спаць, baby, I потым зноўку знайсці табе. you might get me through the Сабе, табе, прабач. Сабе гэтую задачу на новым. Cause I'm a black girl for your love. Як твае справы распавядзі? Я не памятаю, ты ўчора не стрыміў, я так бачыў, не? Так, луга, ковала. Ковала гэта ў Фінляндыі. Cause it's true. Не патрэбна Эстонія, вось яна. Everything they say about me, I'll suck you. Na, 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 my center of gravity. 'Cause it's true. Все, поехали. Everything they say about me, I'll love you like a supernova. Burn into you like a shooting star. Always craving for you to come to me. Though this way До речі, ти зауважив, що виходило обновлення опошнє сьогодні 1.51? I want all your soul, I want your body. I'm the type that licks her play clean. Don't wanna let go, wanna you can eat. If you gave me your whole life, I would still have room for more. 'Cause I've got that appetite. Baby, I never feel whole. You might get me through the night, but it will never be enough. It will never be enough. 'Cause I'm a black
Бачу. Спрабаваў ужо пагуляць, я не ведаю, на чым ты гуляеш, дарэчы. На клавіатуры хіба што. Бо яны змянілі зараз налады геймпаду. Я ўсё прызвычаіцца не магу. Jesteśmy na miejscu. Każdy If stron. you give me your whole life, Так, I would still love давай, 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 берем. cause I've got that appetite. А, ти на стерні катаєш. Never feel whole. You might get me through the night, but it will never be enough. It will never be enough. Ну хіба ж ти на стерну не шапалі, там усе як було. Бо я не пам'ятаю, я прочитав сьогодні зранку гэты налады, реліз ноутс, там не було нічого про стерно. Але паскуда, ти розумієш, яка агіда виникла? Яны обновили мапу німецкіх гарадоў. І, карацей, усе мої досягнення, які я робив за апошнія 2 тижні, яны пайшлі по одному жаночому месцу. Бо яны з жоўтых пераўтворыліся ў шэрыя. І, бля, зноўку на ноўку трэба ўсё гэта будзе праязджаць. Робяць тое, што не трэба. Ну, блін, разумееш, я адзінае толькі не разумею, навошта яны па сутнасці вынішчаюць вось гэтае, тое, што было праехана і зроблена, і калі ў цябе няма гэтага дасягнення Pathfinder. Яны робяць яго шэрым. Ну, гэта глупства нейкае, навошта так рабіць? Разумею, напрыклад, што калі яны перарабляюць цалкам, напрыклад, усю прыроду Швайцарыі, усе горы наноў, мноства гарадоў, дадаюць нейкія новыя дарогі. Вось так было з Швайцарыяй у мінулым гэтым апдейце. Вось там ёсць нейкае абгрунтаванне таго, што яны зрабілі з жоўтага шэрага, таму што новыя дарогі, зразумела, новыя шляхі, і трэба неяк знанова іх праехаць. Пытанняў няма. Але чаму сёння, бля? Вось навошта гэта яны зрабілі? Тым больш, што яны дадалі ў гэтыя гарады нічога, акрамя тэкстур. То бок палепшаныя тэкстуры дамоў. Ну, блін. Вы сур'ёзна? Людзі добрыя. І зноўку трэба губляць там гадзіну-другую свайго жыцця, каб праехаць усе гэтыя гарады. А то і больш. Дарэчы, вось мы ехалі, цябе не было. Мы ехалі па Эстоніі, гэта было. І стаяў паліцэйскі, які затрымаў машыну. І гэта машына была незвычайная, нейкая легкавая. Гэта была Lamborghini. Разумееш, тут Lamborghini дадалі мадэльку. Ну, мне спадабалася, гэта круто. Каб яшчэ дадалі, слухай, больш гэтых, напрыклад, паркетнікаў. Ну, то бок, больш наблізіць да рэальных умоў, бо ў асноўным катаюцца гэтыя малалітражкі, каблукі маленечкія. Ну, яшчэ дадалі вось зараз суперкар, цікава, ці дадалі што-небудзь яшчэ. Вось, было б вельмі здорава гэта ўбачыць. Але вось не хапае, тыпу, нейкія там Infiniti, напрыклад, ці што там, Toyota, тыя самыя Land-Cruiserы усялякія. Бо адзінае, што я бачыў з паркетнікаў, гэта хіба што Range Rover, які сустракаюцца ў Брытаніі, калі катаешся. Бля, нешта я лячу, зараз зноў мандат атрымаю за хуткасць. Be a better version of you. And now I realize
to be forever. Przygotuj się do Doesn't skrętu. make you feel better. I feel it, I feel it right. I feel it. Skręć w lewo. Слухай, я тут ведаеш, што... Спадзяюся, ты яшчэ тут не сышоў, а то бачу толькі два гледачы. Гэта, ты казаў, што можаш зрабіць... Бля, што ты там прапанаваў? Не інтра каналу, ты нешта іншае прапанаваў. Гэтыя плашкі на відэа. Так ці не? Ты дызайнер, ты ці кім ты працуеш увогуле? Так, 60. Населены пункт. Трэба паціху ехаць. Так можаш, але робіш... ты карыстаешся нейкім OpenAI. Зразумеў. А то я чамусьці падумаў, што ты нейкі там дызайнер. То робіш гэта прафесійна за грошы, так бы мовіць. Так, знову населены пункт. Прев'ю, во, гэта тое, што ў цябе з'явілася на канале зусім не так даўно, там пару дні таму. То бок ты яму аддаеш некалькі сваіх відэа ці проста спасылку на свой канал, я так разумею, а ён ужо сам робіць табе нарэзку гэтую, так? Гэта ты сам рабіў у праграме. Так. Бачу, які в мене на стрімах та відео. Я пагляджу, што там у цябе ёсць на стрімах і відэа, бо мінулы раз, калі я падрубаўся, гэта колькі было внутры, глядзеў стрымы тваіх. Дарэчы, неблагі стрым быў па шутары. Ён мне спадабаўся. Я там заліп, напэўна, на гадзіну, пакуль вы гулялі. Тактычна гэта шутер. Але само фото па відэо робіцца мною і інтэлектам. Зразумеў. А можна запытаюся такую цікавостку, яка мяне трохі здзівіла, бо я таксама спрабаваў зрабіць нешта з дапамогай штучнага інтэлекту і атрымаў толькі адзіную спробу, таму што штучны інтэлект гэты дазваляў толькі 24 мегабайты выкарыстоўваць ягонай памяці. Вось, то бок хапіла на адную толькі гэтую бясплатную версію маю на ўвазе. На одну толькі карцінку.
Вось, таму не надта ён быў для мяне карысны. $400 каштуе інтэлект. А ты яго для працы купляў сабе? Я спадзяюся, бо $400 гэта, ну, халерна дорага. Як для мяне. Чакай, што ты перавышаеш. Skręć w lewo. Trzymaj się prawej strony, a następnie idź dalej prosto. Idź prosto. Карацей, слухай, калі коротка. У мяне ёсць наступная патрэба. Больш за ўсё мне не падабаюцца мае плашкі на танкавыя стрымы. Таму што хацелася б, каб яны, па-першае, былі тэматычныя, у планах менавіта па галінам развіваць, проста выкачваючы гэтыя танкі па адпаведным пазіцыям таксама, ну, то бок, типу, стрым на C63, MX-50B і гэтак далей. Колькі будзе каштаваць адзіная плашка такая, гэта першае, і другое, гэта змяніць гэты. Не асноўная мэта на канале. Карацей, вось тое, што з'яўляецца ў шапцы, зараз яно зробленае у мяне занадта проста, яна мне таксама не падабаецца. Вось. Што б ты папрасіў, скажем так, узамен на нармалёвыя гэтыя карцінкі? Зробіш тэставае, каб паглядзець, як яно выглядае ў цэлым. Ну, давай у такім выпадку паспрабуем з гэтай лога канала. Не лога самога, таму што лога, якое ёсць, гэты чэрап у капелюшы, ён мне вельмі падабаецца. Гэта мая тэма. Вось, але... Банер, так, ты правы. Вось, але вось фон і ўсё астатняе гэта не тое, што адпавядае ўвогуле мэтанакіраванасці каналу і тым мэтам, якія я пераследую у сваёй дзейнасці, скажем так. А ўвогуле з табой як можна падтрымліваць нейкі контакт? Праз email, які можна ўзяць у апісанні, ці нешта іншае? Як ти хочеш, тобто треба міксувати гри? Слухай, по-перше, я б не хотів при Discord, почекай, зараз хвилиночку тоді приїду гэтую мяжу. Вось, і кіну ў чат. Не, ў чат сюди кидаць Discord, гэта говно ідэя, конечно. Skręć w prawo. Куди ти, бляха, глохнеш? Давай, карацей, я табе свае контакты дашлю у email Przygotuj się do skrętu. пасля стрыму адразу, і там мы з табой ўжо дзе-небудзь дык паразмаўляем, добра? Больш прадметна. Oh, I can't see the color running through your veins, and I can't breathe, and everything you do is bad.
Калі казаць пра тэматыку, то зразумела, яна гульнявая, але прывязвацца да якой-небудзь гульні, таму што ўпершыню у мяне было лога, я памятаю, што я там рабіў танкі, Евротрак-сімулятар, выявы, карацей, браў менавіта з гэтых гульняў. Але потым вырашыў, ды на халеру гэта патрэбна, проста каб было нешта такое, проста сваім дызайнам казала, што гэта гульнявы кантэнт, але пры гэтым не прывязваючыся да адной нейкай гульні. У апошніх у апошніх сваіх пошуках я знайшоў, ведаеш, якога стрымера, Гідеон, ці неяк так ён называўся, па-мойму, Гідеон. Вось у яго лога менавіта аб гэтым казала, то бок нешта падобнае зрабіць і з банерам. То бок ён не прывязваецца ўвогуле ні да якіх гульняў. І пры гэтым глядзіш на ягонае лога і разумееш, што гэта, бляха, не науч-поп нейкі, не сайн-фікшн, а менавіта гульні. Так, пакуль што мы едзем без ніводнага мандату, без ніводнага пашкоджання. Слухайце, калі і павінна выканацца гэтая задача, то вось зараз я іншай магчымасці не бачу для сябе. Калі не, то застаецца толькі Фінляндыя, Расія шлях. Не гарантую, што атрымаецца ўсё супер. Гэтага ніхто не гарантуе. Я не ведаю, як ты, я просто працую ў IT-сферы. Я выдатна ведаю, што такое творчасць і якія вынікі трэба чакаць. Па факце, калі хто не ведае, ніякіх не трэба чакаць вынікаў. Трэба арыентавацца толькі на нейкі гарызонт заўсёды і ісці да яго кожны дзень. Так, каля Кунды праязджаем. 95 кілометраў засталося, зусім нічога.
Так, кагось цікава, вось гэтае паведамленне, што кастамер чакае на гэты груз, заказчык. Трэба прыспяшацца і гэтак далей, ці яно ўплывае на вынік па гэтай задачы, ці не. Таму што ва ўмовах напісана, што заказ павінен быць выкананы на выдатных умовах. То бок, калі я даязджаю, мне павінна будзе быць напісана выдатна. Выдатная дастаўка і ўсё такое. Гэта я так разумею, але хто яго ведае? Магчыма, неяк уплывае і гэтая надпіс. Это что, город? Кусало. Откусил сало. Кусало. Цікавая назва для города. Так, бачу уже сцяжок. 27 кілометрів засталося. Вже хутка. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Неяк, слухайце, трафіку паменшылася значна. Адно ўжо зрабіў. Нішто сабе. Як гэта у вас хутка атрымліваецца? Я, калі што, апроч фоташопа нічога не ўмею. Да і то фоташоп ведаеш так. На ўзроўні гэтага фронтэнд-дэвелапера. Усе навычкі, якія атрымаў, пакуль працаваў там 1,5-2 гады. Вось гэтыя навычкі ўсе засталіся. Ой, кажуць. Так, ну што, прымаецца, не прымаецца. Excellent, але не прымаецца. Так. Ай, бля, якое ж ўсё ж такі цяжкае дасягненне. Гэта ў нас была Эстонія, Расія і Расія, Эстонія. Мы зрабілі чыста. Пастаўлю сабе другі плюс і пераключымся на Расію, Фінляндію зараз. То бок ці з Фінляндію Расію адвесці, ці наадварот. Карацей, неяк так.
Ніяк так. Там причеп. Треба поїхати відпочити спочатку, потім будемо переноситься ці в Росію, ці то у Фінляндію, в залежності від того, де там буде ніяка замова. Інтернет або був 1 гігабіт на секунду. Цікаво, навіщо так? Що він там такое робить з такою худкістю? Ну, это, я так розумію, твой уваходний інтернет, правильно? Це ти маєш на увазі 1 гігабіт і на уваход, і на виход. Бо я, щиро кажучи, на виход і не пам'ятаю, як ніякі такі пропанови були від провайдера. Так. Слухайте, у нас правда трафіку значно менше стало. Увогуле ні в одної машини нема. Так, кладемся спать. Так, і треба ще на заправку буде заїхати. Так, знайти. Котка і Виборг. Ну, давайте з Виборгу поглянемо, що у Фінляндії мається. У Ковала. Супер. Ми ж у Виборг долетим. Так, бляха, expected. По 4, тобто за 3 години треба проїхати такий кавалок дороги. Цікаво, ці буде гэта магчымым. Так, нам трэба ў Выборг метнуцца. Выбах, вернусь, Вальміра, Упсала, Турку. Так. А ось так можна, ні? Не даємо. Тебе треба адремонтуватися спочатку. Do roboty. Де тут ремонтна зона? О, як далеко. Ні, це не варіант. Так, значиться не у Виборг. Як наш на конт котки у Росію. У Пітер, аж но у Пітер. Далеко. У Виборг. О! Ловліса. Так? Ловіса. Ковала, Хельсінкі, Ловіса. Цікаво, у Ловісу я змогу перенестися? Так, таким чином. Ловіса. Ні, нема, там нічого нема. В такому випадку треба шукати нечто у Хельсінкі. Псков, далеко. Ну тут уже лепей. Тут уже лепей. Так, это 15 година, так? Okej. Добре, Ruszaj. полетели.
Gdzie nasze Helsinki? Obliczanie nowej trasy. Сто 18 кілометрів, каб подобрати тільки за мову. Боже, боже. Skręć w lewo. Ну що таке складаності? Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Gotta save me from myself. This emptiness, it hurts like hell. My good intentions let me down. I keep getting in my way. My stubborn pride will dig my grave. Leave me behind with every step I take. Yeah. Так, до речі, гляжу зараз на час, але то у нас буде на сьогоднішній день опошня достава. Ми її зробимо, сподіваюся, буде поспіхово. Бо нема на що більше не сподіватися. І поглядим, коротше, ці пойде у залекції, не пойде як п'ятая. До речі, треба повидаляти гэтыя 5 етапів, тому що не зрозуміло, якого не хапаємо. Треба акурат гэта і зробити. Лепш зараз. Так. I just wanna feel alive. Вось так зробім. Так будзе больш адпавядаць рэчаіснасці. Trzymaj się lewej strony. Watching the ocean with you, baby, up with a slow motion crew, and we up in our growlings when people change, but not us, and we just chillin', Trzymaj kicking się it, prawej kissed strony, by a the sun, następnie could be zjedź w soaked prawo. to the skin and no more soon. I know she got the good vibes when seasons Zjedź w change, prawo. but we're the same. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey, and I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes sound funny, my tongue tied up on it, and I don't need to speak Trzymaj a się lewej single strony. word, 'cause you got me holding, holding. Я зараз зауважу, што яны зрабілі на геймпадзе, яны перанеслі на яго гэты дальні святло. Блядь. Тое, што ранейшае было толькі на клавіатуры, сёння з'явілася ўжо на геймпадзе, блін. Нібы я без гэтай функцыі жыць не мог. А так. Так, не халера.
Так. Так. Чекай, з 90 куди? Я знайшов! І все. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Simmer down and mess me up. Tripping like I'm Jimmy at Woodstock. Drive me around in your red Ford. Shivers down my spinal cord. Oh, 'cause you got me holding. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding. Even if my jokes sound funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding. Zwróć się dyskretnie w prawo. Skręć w prawo. Так, добре, добралися без перешкодів, без пошкоджень, без штрафів і всіляких там мандатів. Повинні зараз ще відвести це все акуратненько. Где она? Так, это, калі што, цяжкі груз. Наколькі я памятаю гэты тып прычэпаў, там заўсёды нешта цяжкае ляжыць. Zdrowo. Ale tam mieliśmy... Nieważne, znajdę nową trasę. Ммм, 600 кілометрів, буде цяжкавато. Сюди 100, туди 600, праз мяжу. Карацей, гэта будзе нялёгка, гэта факт. Ды яшчэ пры гэтым нічога не парушыўшы. Я б нават сказаў, што малаверагодна. Раніца прыходзіць.
Słoniku wstajem. Тихим сапом, 80 км на годину, мы едем по Финляндии. Это будет долго. І адпачыць нельга па дарозе, бо мы павінны быць ужо на месцы у Піцеры до 15 гадзіны. Чакаецца з 13 по 15. Лепей за ўсё, каб до 13 гадзіны. То бок тое, што нам піша зараз навігатар, 8 гадзін 25 хвілін, акурат тое, што нам патрэбна. Калі б гэта быў звычайны заказ, я б нават не сумняваўся, што мы паспеем, бо я б ляцеў 120 кіламетраў, а так, халера яго ведае. Карацей, будзе цяжка, як я і казаў раней. Кого чому тут 70 одразу стало?
Trzymaj się lewej strony. Так, что это такое? Что за перешкоды? Сподіваюся, меня не штрафують за то, что я тут еду зараз. Ну, ось і добре. Idź prosto. Trzymaj się prawej strony, a następnie lewej. Idź prosto. Jedź prosto. Denk ich immer noch an dich. Heute bist du nicht mehr da, jetzt ist das Rampenlicht. Tausende von Narben hab ich nun in meinem Gesicht. Farbe in der Haut, ja diesen Schmerz hinab nur ich. I think we are different. Our love was so magnificent. I tried so hard to know as far I could ever go. I think I broke myself. I think I went through hell. 'Cause I tried our love. Yours was way above. Du bist nicht mehr da und ich will, dass du weißt, ja die Liebe am Arsch und die Herzen sind kalt. Ja, ich bin heute allein und doch sag ich dir eins, gib das hier jetzt auf, denn wir sind nicht mehr zwei. Hab mich grad verliebt und doch war ich dir fern. Gib's mir einen Hieb und ich sehe einen Stern. Es brennt noch das Licht, doch es ist weit entfernt. Die Liebe vergeht, doch ich fühle den Schmerz. Ich will dich nie mehr sehen, ja, ich werde es nie verstehen. Warum willst du von mir gehen? Es kann dich nicht alles um mich drehen. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Так, до речі, ось я на межа вже. Нам яшчэ, канешне, до Пецера 370 кілометрів, але зараз будем праходзіць мяжу. Далей будзе трошки складаней. I see the constellations. They remind me that this Trzymaj się life prawej strony, a cannot be następnie lost zjedź w prawo. forever. I Zjedź w watch prawo. my generation. It's so evident this world will soon be gone. Will soon be gone. Can we leave for tonight? Run away. Паліва не шмат у нас, ну павінна хапіць, мне падаецца, мы не павінны дзе-небудзь там стаць. Хаця, конечно, б мне бракавала б і даехаць да паліўнай станцыі заправіцца троху.
Поліція по мяжы. Ездить. Бачите? А что это за перабежчики такие? Гэта ж дзяржаўная здрада, не? На паліцэйскай машыне так выязджаць за межы сваёй краіны. Nie skręć w prawo. Нейкія цені дзіўныя, мне не спадабалася. Зараз трэба зноўку ўсё ж такі гульню, калі я скончу, пераправерыць яе з дапамогай NVIDIA Experience. Нешта не тое з графікаю пасля гэтага абнаўлення. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. Там два пасы, не? Две полосы. Не одна. Jack it up. Так, у нас уже стаміны мало. Даволі стомленая, пры гэтым яшчэ 4, амаль што 5 гадзінаў ехаць. Валера, ясная, колькі яшчэ ехаць, а? Ой-ой-ой, 12:53. Пакуль што і час задавальняючы, але тым не менш. Стомленасці у нас, конечно, не на 4 гадзіны, максимум на 2, а там уже пойдзе адлік на штраф, на мандат. Ой.
Добре було б все ж таки ніяк його не отримати. Працей паглядзім, галоўна яшчэ не сустрэць нам даішнікаў, каб яны нас не аштрафавалі, каб ззаду ніхто не ехаў з іх. Але паскорацца трэба. Бо ў мяне 4 гадзінаў няма, мне трэба гэта скарачаць хаця б да 3, Trzymaj się lewej strony. а лепей да 2. Sitting at the same old workplace. What's the point of this chase? To just bite our old tail. Wishing that something would change, and we could turn back the page and live like our favorite fairy tales. Trzymaj się lewej Some strony. of them so free, one of our fantasies. Flying on dragons through sky high city. These are Так, колькі там? Відсотків 10, магчыма, засталося стомленасці. І 230 кілометрів напереду. Trzymaj się lewej strony. Короче, поглядим, что отбудется. feeling. I feel so lightweight when I think back to those days. Then we went our own ways. I'm thinking about what needs to change. Then we could turn back the page and live like our favorite fairy tales. Some of them so free, one of our fantasies. Digging up treasures and sailing across the sea. These are our childhood dreams. It's how we used to be. When we were kings and queens in our childhood dreams. Oh, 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 our childhood dreams. Добре. До видатна шаша. Пам'ятаю, каля Пітера така, ні? Тому ми плюс-мінус уже каля нашої мети. We were kings and queens in our childhood dreams. Don't you dare say that А, зараз же буде гэты платний кавалок. Треба заплатити буде за проїзд. when it's hard to breathe. 'Cause my only crime was hoping there is something more than this. А тут pass-through такого нема, так? Тут приходиться спинятися. Ну, що зробиш? The way you push my buttons just when I fight and fire. When two voices of nature collide, we're fighting fire.
Так, 152 километра засталося, и мы, блях, опять для 5% стамины. Это, конечно, ну, блядь, яшчэ ты будешь мозги дзёўбсці мне. Так, 2 гадзіны, ну мы скарацілі толькі на паўгадзіны, калі што на шлях. Піша, што ў 12:25 мы будзем на месцы. Так. Паліва нам хопіць. Гэта 100%, либо придется заправляться уже на наступной задаче, так? Но только каб усё склалася. По часе мы укладаемся. По стамине только засталось яшчэ ўкласціся. Ну и, конечно, не атрымаць ніякага мандату. Так, 86 километров пакуль што. Ну, мы павінны паспяваць. Калі я не памыляюся, на чырвоным можна спакойна праехаць гадзіну, то бок гэта каля з нашай хуткасцю каля 80 будзе. Уже пазяхае, зараз пачырванеем. Да ёбаны рот твой. Так, стаміна пачырванела, паліва пачырванела. Ой, галера ясная. Як там было у песні? На адным рухавіку і на адным крыле, так? Гэта зараз мы такія. Ты трэці раз глохнеш, што гэта дзеецца з табою? Але ж, бляха, дурныя алгарытмы. Я зачапіўся бортом, у мяне пашкоджанняў на 11 сотак, а гэтая курва ўжо трэці раз глохне па дарозе. Хто гэта прыдумляў гэтую механіку? Напэўна, той, хто не мае сваёй машыны. Что типу лак подрапал на борце, то одразу и рухавик повинен глохнуть. И он, напевно, так лічить. 48 километров. Александр стучить нешта, альбо мне подається. У сенсі стучить. У мотори? У рухавику? Ты что? Ці у мікрафон нешта што стучыць. Гэта я магу па геймпадзе так купіць. Калі што.
Быццам ад машыны ідзе непатрэбны гук, быццам можа з колам нешта. Не, я, дарэчы, не чую такога. Trzymaj się prawej strony, następnie prawo. Zjedź w prawo. Так, 16 кілометрів засталося. Пропускаєш, я сподіваюся? Не поїдеш у мене, як у минулий раз? Добре. «12». Ну, боже, у минулый раз меня подбили на 4 километрах до метовой кропки. Так что у мясцовага штучнага інтэлекту яшчэ ёсць магчымасць не ўсё сапсаваць. Skręć w lewo. Тут нема нікога, тут. Я ж цябе не зупыняў. Давай, зусім трошки засталося. Чакай, Александр, зараз даеду. Прочитаю, пакуль што не магу, пакуль напружуся. Кілометр. Спадзяюся, мандат не паспеюць выпісаць, пакуль я даеду. За чырвоную стаміну. Давай, давай, родненький, вось ён. Skręć w prawo. Jesteś u celu. Готово. І сюди, і сюди. Єсть, блядь! Отрималося! Курва! Ёбаный рот, 2 месяцы. Стратіць на гэтае гаўно. Я разумею, што не поўна 2 месяцы, але ўсё роўна, што гэта за дасягненне. Якое яно карпатлівае, якое невыноснае просто. Блядь, таварышы, гэта пиздец. Музыка такая, можа і музыка, слухай. Так, дакладна ёсць нейкі тук-тук-тук на павароце. Гэта ж рус. Калі на павароце, то гэта ж рус. Вось так з музыкай лепш ці горш стала. Бля, я нарэшце выканаў гэтае гаўно. Гэта проста. Я стаў трохі шчаслівейшы, ведаеце? Зусім крышачку, але ўсё ж такі гэта мяне задаволіла. Ой, хоць нешта добра за апошнія гадзіны. Я б нават казаў тыдні свайго жыцця. Усё, дарэчы. Зараз геймпад выраблю, каб ён не перашкаджаў мне тут захоўвацца і гэтак далей. Мы з вами зараз толькі абмяркуем наступныя задачы, што мы будзем рабіць, як рабіць і гэтак далей. А, не, яшчэ ж трэба праехаць на гэтую нашу зону адпачынка, правда, не? Давайте просто перенесемся. Хачу ў Парыж. Не, жартую, не ў Парыж. Трэба будзе ў нейкі горад, напрыклад,
Ось набрюк, які зробили зараз шерем. Где это? О, ось набрюк. Переносимся. Ой. Усё, гэтую паперу можна выкідаць. Яна мне больш не патрэбна. Толькі раздражняла ўвесь гэты час. Карацей. Подъезжаем, так. Адпачываем. Потым дзе-небудзь ужо захаваемся. Итак, яшчэ раз пройдземся па тым, што адбылося ў нас за апошні час. Мы зрабілі, па-першае, наше 37-е дасягненне, не? Дзе наш гэты агульны падлік? Ну так, натуральна, 37-е дасягненне мы атрымалі. Засталося ўсяго 50. Гаўно, правда? Зусім нічога, я бы так казаў. Але калі з прысутных, хто не глядзеў пачатак, сёння раніца адбылося абнаўленне гэтай гульні, і гэтыя пачвары, якія называюць сабе распрацоўшчыкі, яны зрабілі вось такую вось падлянку. Некаторыя гарады пашарэлі. А яны былі ў мяне жоўтыя, і ў мяне было ўжо 88,5%. Таму што Францыя стала белая, Нідерланды сталі белымі, Германія адразу мінус 10% згубіла, Швайцарія і гэтак далей. А так у мяне ўжо было ўсё тут амаль што жоўценькае. Мы гэтым будзем займацца на наступных стрымах, апроч таго, што гэта буду рабіць і па-за стрымамі. Вось гэта будзем адкрываць мап, пакуль мы не адкрыем яе на 100% ва ўсіх краінах. Вось так, каб усё было, гэта трэба выдаліць. Усё было жоўтае. Вось. У мяне заставалася вось толькі гэтае пятно на бягучы момант, Польшча і Германія. Вось. Але за апдэйту трохі змянілася. Таму на наступным стрымы хутчэй за ўсё гэта будзе нешта на кшталт Угоршчыны. Бачыце, мы тут за стрым яе лёгка адкрыем. Магчыма, нават захопім яшчэ і Славенію. Потым перанесемся на што? На што? Германія. У нас Германія. Хутчэй за ўсё Германію мы пройдзем, я пройду. Прабачце, не мы, а я пройду, калі буду гэта рабіць усё сам на выходных, па-за стрымамі і гэтак далей. Ну і на апошнім стрыме мы зробім Польшчу. Тут таксама не засталося зусім няшмат дарогаў, таму гэта адбудзецца хутка. Я ўпэўнены, што за адзін стрым мы ўсё гэта зробім. І потым ужо пяройдзем да дапаўненняў, якія хіба што атрымаюць зніжку. Я спадзяюся на гэта, бо зараз яны даступныя нам усяго за, дай Бог памяці. Ой, чакайце, дарэчы, трэба ж неяк запусціць Steam. Зараз знайду, чакайце. Каб адкрыць Steam, дзе? Працоўны стол. Ось яна. Карацей, бачыце, у нас тут ёсць DLC рознага кшталту. Да іх прывязаныя дасягненні. На бягучы момант Іберія каштуе 72 злотых, што насамрэч не так ужо і дорага, але бывае і таннейшае. Гэтага б мне хацелася, каб яна стала троху таннейшая. Калі не, то купім ужо за 72 злотых. Гэта ўсё херня. Чаму менавіта так? Дык таму, што вось гэтае дасягненне 50, так. Бачыце, 37 з 80, а я прыжала, відаць. 50, якія не атрымалася яшчэ мне забраць сабе. Гэта ўсё пралістаем. Вось, яны прывязаныя да DLC рознага кшталту. Вось гэта проста на стомленасць, на стаміну, так, Working with the Light. Яно само па сабе неяк там адбываецца, калі адбудзецца, пойдзе ў залег. Вось ёсць Італія, гэта акурат такі у Іберыі. Усё, што знаходзіцца на, як ім, чакайце, гэта паўвыспа называецца, дзе Гішпанія знаходзіцца, я ўжо забыўся.
Неважна, карацей, Партугалія, Гішпанія, Андора, адпаведна, і Італія з Сіцыліяю. Таксама ўсе гэта ёсць у Берыі, гэта мы будзем браць, будзем выконваць наступныя задачы. Я спадзяюся, гэтага нам хопіць, ну, як меней на паўгады. Таму што каля 20 яны будуць прывязанымі да гэтага. Потым яшчэ з'явіцца спешл транспорт і heavy. Боже, ну што за мелодія. А можна наступную неяк? Нельга, давай я лепей гук выключу. Бо гэта зусім не мой жанр музыцы. Карацей, калі вось з'явіцца дадатковыя некаторыя магчымасці, тыпу зніжак і так далее, таксама буду іх набываць, таму што галоўнае зараз гэта Pathfinder выканаць без DLC, інакш гэта зацягнецца яшчэ на халерную колькасць задоў. Вось. Giant і гэтак далей. О, яшчэ Vive la France, бачыце, гэта ўсё у Іберыі. Вось такі план, калі коротка. Спачатку Pathfinder, потым Іберыя, у незалежнасці ад таго, ці будзе зніжка ці не, потым усё астатняе. Ну, неяк так. Дзякуй вам вялікі за прагляд. Дзякуй, што былі гэтыя пара гадзін са мною. Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну, разам мы пераможам. На сённяшні дзень з Евротрак-сімулятарам гэта ўсё. Пабачымся заўтра, я яшчэ не вырашу, ці то... заўтра, калі што, будзе ў нас 2 стрымы. Гэта будуць, магчыма, танкі, хутчэй за ўсё танкі з раніцы. А ўвечары мы паедзем зноўку з ВРВ катацца і месіць багну, дрэгву і ўсё астатняе. Карацей, будзем гвалтаваць тую тэхніку, якая нам даступная у SnowRunner. Добра, дзякуй яшчэ раз, да пабачэння ўсім, пакуль. Так, завтра пятница. Александр чакае выходных. До побачення, Александр. Пятница тебе чакае.